Вітаю з сонячної Бразилії. Мяне кличуць Патерсон, я вучуся ў дактарантуры ў лінгвістычным інстытуце дзяржаўнага універсітэта штата Бахія ў горадзе Салвадор. Моя докторская дысертацыя яшчэ ў працэсе, называецца пераклад з некалькіх моваў арыгіналу ў субтытрах да фільма «Жыве Беларусь». Фільм зроблены на аснове рэальных падзеяў, у прыватнасці армейскага дзённіка Франака Вячоркі, і мае шмат агульнага з пратэстамі 2020 году. Галоўны герой Мірон Захарка быў звычайным беларусам, які асабліва не думаў пра палітыку. А я не несу адказнасці за тое, што адбываецца вакол. Я музыка, даў людзям пазабаўляцца на канцэрце. І няхай так застанецца. Але як сістэма цісне, ён разумее, што калі не займаешся палітыкай, то яна зомецца табою. Я збіраюся прасіць камандаванне дазволіць мне балятавацца на мясцовых выбарах. У выніку, дзякуючы яму, фальсіфікацыі сталі відавочнымі і народ пайшоў на пратэсты. То бок, Мірон – гэта Святлана Ціханаўская. Не літаральна, але вы разумееце. Нават каханага чалавека ў абодвух выпадках таксама пасадзілі. У фільме Веру Генюш, а сёлета Сергея Ціханаўскага. Ды за свае дзеянні яны шмат пацярпелі. У Мірона быў інсульт, а Свету выгналі з краіны. Але яны сталі сімваламі ў змаганні супраць дыктатара. То бок, вы і Мірон, і Света. Вы народ, які зразумеў, што трэба змагацца за волю і за дэмакратыю. Імёны галоўных персанажаў з'яўляюцца знакам, што гэтае змаганне нашмат старэйшае за 2010 і ў сучаснасці за 2020. Да таго, як БЧБ стаў паўсюдным, яго адважна дэманстравала па краіне невядомая асоба ці асобы пад імем Мірон. Таксама прозвішча Веры Генюш асацыюецца з легендарнай беларускай паэткай Ларысай Генюш, якая яшчэ ў СССР змагалася за беларускую мову і незалежнасць. Гэта таксама паказвае, што цэнтральная роля жанчын у пратэстах нічога новага. Большасці беларускага народу жанчыны. Такія прозвішчы, як Ціханаўская, Калеснікава, ды Цапкала далучаюцца да такіх, як Сурвіла, Плятер, Бадунова, ды шматлікіх іншых жанчын, якія змагаліся ды змагаюцца супраць гвалту і несправядлівасці. Памятайце, што беларуская мова – мова вашай радзімы, ваша матчына мова. За права на ёй размаўляць і шанаваць пагоню і чырвона-белы сцяг змагаюцца з даўных часоў. Гэта наша мова, мова продкаў, каб гучала ў школах, ва ўніверсітэтах, у арміі. Таксама істотнымі элементамі даўняга змагання, як у фільме, так і ў рэчаіснасці, з'яўляюцца музыка ды дыяспара. Беларускі рок яшчэ з савецкіх часоў, музыка пратэсту і аб'яднання моладзі супраць аўтарытарызму. Такім чынам, гурт «Форца», у якім грае Мірон у фільме, адпавядае істотным гуртам, такім як, напрыклад, Крама, Неўрадзюбель, Палац, Новае неба і НРМ, музыка якога знакаміты спявак Левон Вольскі напісаў саундтрэк да фільма. Дарэчы, спадар Вольскі, калі вы мяне чуеце, рэспект. Сёлета бачым шмат грамадскіх рухаў на ўсіх кантынентах у падтрымку справядлівых выбараў Беларусі, але гэта таксама не новая з'ява. Беларуская дыяспара ў фільме рэпрэзентуецца радыёрацыяй, але ёсць шматлікія іншыя беларускія грамадскія рухі для арганізацый і медый па ўсім свеце. Гэта і Рада БНР, і згуртавання Бацькаўшчына, ЕГУ, Белсат, ды і Радыё Свабода, якія даўно змагаюцца за вольную і незалежную Беларусь. Такім чынам, у маім даследаванні намагаюся вывучаць пераклад як сродак выкрыцця аўтарытарнага рэжыму ды як спосаб распаўсюду інфармацыі пра мірныя пратэсты ў глобальным медыаполі. Дзякую за ўвагу. Жыве Беларусь!